Яго перадача прышчэпка ад фэйкаў і школа крытычнага мыслення для тысяч гледачоў. Сярод узнагароджаных Михаил Синицын, журналіст, аналітык, аўтар і вядучы грамадска-палітычных праграм «Меркаванне», «Пазітыўны парадак дня» і «Беларускі стандарт». У аснове кожнай гутарка з вядучымі экспертамі аб сусветных падзеях, знешнепалітычнай сітуацыі вакол Беларусі і развіцці Гомельшчыны. Я смотрю за тем, что сейчас происходит в мире, то есть какие события происходят, на что реагируют люди и как реагируют. То есть если людям это интересно, та или иная тема, то есть взаимодействие, допустим, с США, или как сейчас устроена торговая сеть у нас в мире, я начинаю искать людей, которые могут на это ответить. То есть почему это важно, почему это именно так устроено. Віншаванне па выніках работы за 2025 прымалі рэдакцыі газет, тэлебачання, радыё і сеткавых выданняў. Усяго дыпломамі, падзякамі, грашовымі прэміямі аблвыканкама адзначаны больш за 20 прадстаўнікоў СМІ. У ліку пераможцаў радыёстанцыя «Гомель Плюс» і журналіст і ведучая Алена Траценко. Мне кажется, что вот тренд современной журналистики – это смелость, напористость и обязательно эмпатия. Вот тогда собеседник раскроется. Если ты сам готов, ему, может быть, в предварительной беседе о себе что-то рассказать, сказать, что я вас понимаю, да, получится. И самому нужно обязательно быть адкрытым і іскреннім. Не пакінулі без увагі і майстроў фота і відэа. Менавіта яны здольныя адлюстраваць час ва ўсёй яго прыгажосці. Яны заўсёды за кадрам, але менавіта іх вачыма мы бачым эмоцыі людзей і зачароўваемся маляўнічымі сюжэтамі. Конечно, очень приятно. Хочется поблагодарить и своих коллег, и руководство области за то, что ценит нашу работу. Я считаю, что в репортажной фотографии очень важны эмоции. И нам, как фотокорреспондентам, очень важно это показывать, чтобы непосредственно зритель уже... На видео сразу понятно, какие эмоции испытывает человек, а фотографии это вот нужно словить и запечатлеть, чтобы человек понимал, что происходило, какие эмоции испытывал непосредственно участник того или иного события. Пальма першынства сярод друкаваных СМІ у рэдакцыі газеты «Гомельскія ведамасці». Сучасны дызайн, творчы падыход і актуальнае асвятленне жыцця горада дазваляюць газеце ўмасоўваць давер чытачоў і павялічваць падпісны тыраж. У гэтым годзе ў цэнтры ўвагі тэматычныя праекты, прысвечаныя году беларускай жанчыны. Мы реализуем 4 новых проекта. Это «Мамин день». Мы рассказываем о многодетных мамах, как они успешно совмещают материнство, общественную жизнь, работу, растут профессионально. Проект в главной роли женщина, тоже, естественно, о женщинах, которые реализуют себя в разных отраслях, сферах. Рассказываем об их опыте, становлении. Газеты Гомельшчыны актыўна адаптуюцца да сучасных рэалій і ўсё больш выкарыстоўваюць лічбавыя тэхналогіі. Ахоп аўдыторыі, колькасць наведвальнікаў, інтэрнэт-рэсурса – сёння важныя крытэрыі працы любога СМІ. Светлогорские новины сегодня – это ресурс, который действительно в топе, как вы правильно подметили. Мы стараемся идти в ногу со временем, охватывать актуальные темы, быть всегда вместе со своим зрителем, читателем. У нас много проектов на сегодняшний день, которые напрямую направлены на то, чтобы слышать людей. Это тема, не проблема, где люди обращаются к нам. Мы помогаем решить тот или иной вопрос, опять же, вместе с властями города. У СМІ Гомельшчыны больш за 250 аккаунтаў у сацыяльных сетках і месенджерах. Агульная колькасць падпісчыкаў звыш 1 400 000 чалавек. Разнастайны контент і публікацыя цікавых матэрыялаў робяць іх запатрабаванымі сярод усіх катэгорый грамадзян. Алеся Федарцова, Ольга Канавалова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».